Прывітанне ўсім, хто нас глядзіць і слухае. Гэта культурная сядзіба, сумесны падкаст Еўрарадыё і арт-сядзібы. Я паэт, я размаўляю рыфмамі. Ну, файна. Сядзіба это не рыфма. У нас у студыі Але Снег і хто? І хто? І Павел Свердлов. Дзякуй. Ніхто і не пазнаў. Так, ніхто не пазнаў. Сёння у нас, як звычайна, незвычайны падкаст, таму што сёння 25 сакавіка, 25 сакавіка гэта, як ведаюць 60% студэнтаў інстытуту журналістыкі, як высветлілася па пытанню, гэта дзень волі. Дзень волі! Са святам усіх. З гэтай нагоды, па-першае, са святам, па-другое, мы вырашылі зрабіць невялікую трансфармацыю нашай студыі. Сёння... Чуй, мы дома. Так, адчуваем такое свята ўжо. Я думаю, гэты сцяг павінен вісець у кожнага дома. Я думаю, што у большасці беларусаў ён ёсць, хаця б дзесьці схаваны паміж падушкамі. У сэрцы. І ў сэрцы дакладна. Это ж беларусы, яны ўсё самае галоўнае хаваюць, каб ніхто не пабачыў. Пачынаем мы, як заўжды, з культурных навінаў. Першая навіна такая, не зусім культурная, адразу папярэджваю. Гурт «Разбітае сэрца пацана», да? Дзе? Адно, дзе другое. Прэзентаваў першую ў сваёй гісторыі песню на беларускай мове. Дагэтуль хлопцы спявалі толькі па-чалавечаску, то бок на трасянцы. Новы трэк называецца «Мая мінушчына». Моя мінушчына са мной. А вы можете спытацца, адкуль мы ведаем, што так вось гучыць гэты трэк. Ну, па-першае, у нас ёсць інсайды. Вось, а па-другое, да прэм'еры гэты трэк ужо можна было адзін раз пачуць на святкаванні 100-годдзя БНР, то бок роўна год таму. Ну і вось туды на версія выходзіць, я яе чакаў вось год, дачакаўся. Я думаю, што ўсім спадабаецца. А гурт «Разбітае сэрца пацана» думае, боже, што мы робім? Цяпер мы апазіцыя. На Беларусьфільме пачаліся здымкі чарговага фільма пра вайну. Стужка называецца «Лёс дыверсанта». Яе здымае расійскі рэжысёр Дзмітрый Астрахан. Калі апускаць дэталі, у фільме распавядаецца пра подзвіг беларускіх падпольшчыкаў і партызанаў у гады Вялікай Айчыннай. Чакаецца фільм на экране ўвосень. Ну, я вот думаю, калі ўжо... Ну, з аднаго боку, добра, што Беларусьфільм, ён робіць тое, што добра умее рабіць, да? Пра вайну. Вось, з іншага, калі ўжо скончыцца вот это вот камбінацыі. Лёс дыверсанта, подзвіг разведчика, да, подзвіг диверсанта, лёс разведчика. Там просто ёсць такі типа слова, набор слов. Сержант Петров, майор Ветров, да, ну вот это вот все. Ну, яшчэ гадоў на 100 хопіць. У Мінску аўтарам электроннай і онлайн-літаратуры ўпершыню ўручылі прэміі «Празрысты эол». Лаўрэатаў абралі тайным галасаваннем, у якім удзельнічалі сябры віртуальнай літаратурнай акадэміі IT-краіна. Пераможцы былі вызначаныя ажно ў 16 номінацыях, але хто выйграў «Празрыстага эола», я вам не скажу, бо мы записывалі праграму 21 сакавіка, ўручэнне адбылося 22-го. Але я думаю, што мы можам паказаць зараз, як блогеры модныя кажуць, вот тут вы зараз побачыце тытры, да, з імёнамі пераможцаў. Мінгандлю загадаў мінскаму рэкламісту зняць білборды, бо яны, цытата, прыцягваюць занадта шмат увагі. Пра гэта ў сваім інстаграм-акаунце піша Ян Сташкевіч. Ян размясціў у цэнтры Мінска 4 баннеры з надпісам «Я выкупіў гэтае месца, каб вы падпісаліся на мой інстаграм». Але праз некалькі дзён чыноўнікі вырашылі, што такім эксперыментам на вуліцах сталіцы не месца. Каб зняць баннеры, была знойдзена фармальная прычына, але хлопец задаволены акцыяй. Сёння ў яго амаль 15 000 падпісчыкаў. Я вот не ведаю, 15 000 это шмат? Ну, для Беларусі гэта шмат, для прыватнага аккаунту гэта да. Ну, тады малайчынка Ян. Але, конечно, вот это вот здыміце свае билборды, яны прыцягваюць за шмат увагі. Это круто, билборд. Для гэтага да, это реклама, он будет прыцягваць увагу. Нешта ізноў вот так вот логіка перакручваецца ў нашай краіне. Але, ну, это Беларусь, дзетка. Апошняя на сёння навіна, і гэта яшчэ адзін музычны рэліз. Гурт «Петля пристрастия» выпусціў кліп на песню «Вот тут будзе складана». Ну, я ведаю, ад якога слова засталіся ў назве песні «Петлі пристрастия» толькі зычныя літары. Ёсць зычныя літары ў нас?
Ёсць. Да, ёсць. Дарэчы, пра гэта мы зараз паговорым з нашым госцем, але навіна нешта прытармазіла. ПРКСБЛННСТ. Перакаса нешта пленосць са свайго апошняга альбома «Гул». Гэта апошні альбом «Петлі пристрасця». Кліп — гэта трагічная гісторыя сілы, надзеі і смерці, якая змясцілася ў няпоўныя 4 хвіліны. Відэа здымалі маладыя мінскія рэжысёры Маша Манакова і Дмітрый Ляўкоўскі. А мінская прэзентацыя альбома «Гул» пройдзе ў клубе «Рэпаблік» 13 красавіка. Сёння мы будзем размаўляць пра мову, і нашай госцяй сёння з'яўляецца Бася Пучынская. Яна сядзібаўка, яна вядзе такі праект, які называецца «Беларускамоўны». Яна размаўляе з беларускамоўнымі, па-беларуску выводзіць іх на чыстыя тэмы, і брудныя тэмы таксама, і жартуе, вельмі вопытная у такой сферы. І наколькі я разумею, Басі, у адрозненні ад большасці з нас, я думаю, ад мяне, ад цябе пашанцавала, таму што яна нарадзілася ў беларускамоўнай сям'і і размаўляла па-беларуску з дзяцінства. Там мы ўжо пасля школы ў універсітэце пад уплывам этого злаўреднага БНФ-а прыйшлі да беларускай мовы. А вот тут абсалютна зусім іншая гісторыя, і тым цікавей нам будзе яе пачуць. Прывітанне. Прывітанне ўсім са святам вас. Спадзяюся, вы добра святкуеце сёння. Як прыгожа гучыць гэтая мілагучная беларуская мова. Просто не то, што наша, так? Бальзам на сэрца. Бася, як так атрымалася, што ты размаўляеш па-беларуску з дзяцінства? Ну, насамрэч, трэба, напэўна, запытацца ў маіх бацькоў, як так атрымалася, што я размаўляю па-беларуску. Ты пыталася ў іх калі-небудзь? Ну так, вядома. Тата ў мяне з вёскі сам, адпаведна, яго такая мова з дзяцінства, як і ў мяне практычна, хаця я з горада. Пасля ён вучыўся на журфаку, ну і так і уцягнуўся. А мама ў мяне з рускамоўнай сям'і абсалютна. Усе яе родзічы размаўляюць па-руску, нават зараз. Але ў 3 гады ў садку яна пачула вершык па-беларуску, прыйшла дадому і запыталася, чаму мы жывем у Беларусі, але размаўляем па-руску. Бабуля ёй не знайшлася, што адказаць на гэта, і мама моя сказала, што я вырасту, буду размаўляць па-беларуску. Так і адбылося. Так і адбылося. Скажы, вось калі ты зразумела, што ты размаўляеш неяк не так, як іншыя дзеці, не ведаю, калі это адбылося, ці былі? Напэўна, такога не было, таму што з майго нараджэння бацькі пачалі шукаць беларускамоўны асяродак. Яны стварылі беларускамоўную групу ў садку, і пасля практычна з той жа групы я і пайшла ў беларускамоўную гімназію. Вось пасля пачаліся праблемы, таму што калі садок і школу у нас яшчэ можна знайсці беларускамоўныя, то, напрыклад, прыйшоўшы ў ліцэй БДУ на курсы па падрыхтоўцы ДЦТ, нам адмовілі ў стварэнні беларускамоўнай групы, сказаўшы, што нам трэба набраць, напэўна, колькасць людзей, а нас было 2, толькі я і мая сяброўка Ружана Вячорка. Мы спрабавалі ўсё адно там пісаць нейкія заявы, але гэта не атрымалася. Таму вось, напэўна, там. Да якіх прадметаў вы рыхтаваліся? Біялогія і хімія. Не беларуская мова. Не беларуская мова, да, калі б заняткі беларускай мовы праходзілі па-руску, я думаю, это быў бы поўны калапс, да, але вот біялогія і хімія, хаця, наколькі я разумею, вся тэрміналогія абсалютна, да, ўсё, што трэба, каб вывучаць біялогію і хімію па-беларуску і размаўляць, у нас ёсць у краіне. Насамрэч, гэта ж лацінская, так, збольшага. Альбо, карцей, па-любому гэта нейкія замежныя, а не рускія словы. Не, калі там мітахондрыя, то да, лацінская. А калі вот я вот не ведаю, як песцік, тычынка, там, вот это все. Вось з гэтым, насамрэч, ёсць праблемы, таму што пераскочу крыху далей. У універсітэце я вучылася ў рускамоўным, адпаведна, таксама. Але курсавую я сказала, я буду пісаць па-беларуску. І дзеля таго, каб у мяне была 100% унікальнасць у тым ліку, і просто таму, што мне так камфортней размаўляць. Слухайце, які геніальны лайфхак. Як дасягнуць 100% унікальнасці курсавой і паламаць сістэму? Просто пішыце яе па-беларуску. Это атрымліваецца, што можна на 100%, у прынцыпе, можна просто перапісаць адзін падручнік, курсавую, але перакласці на беларускую мову. Насамрэч, я так рабіла. У мяне, па сутнасці, была, напэўна, адна крыніца асноўная, астатнія просто там дадала. Не прызнавайся. Можна... Уже не істотна, я уже не вучуся. Таму можна ўсё казаць.
Вось, і там якраз таки мне крыху ўзніклі праблемы, тому што мне не хапала менавіта тэрмінаў, слоўніка нейкага, тому што тыя слоўнікі, якія я знайшла, яны былі там, ну, я не ведаю, 90-х гадоў, можа быць. Але курсавую прынялі. Ну, вядома, куды яны дзенуцца. Я проста казала ўпэўнена. Ці мала ли могуць узнікнуць. Мы ж ведаем, што ў нас у Беларусі ёсць прынцыповыя людзі, якія кажуць, гаварыце па-рускі са мной. Не, наадварот, мяне нават ніхто не здзівіўся, насамрэч, з выкладчыкаў, якія прымалі, яны проста спакойна слухалі. Всё адно ім было. То бок, у прынцыпе, гэта магчыма. Галоўнае, каб чалавек хацеў. Каб чалавек быў харошы. Бась, як так атрымалася, што ты дагэтуль размаўляеш па-беларуску, а не перайшла на рускую? Ну, насамрэч, я шчыра захапляюсь людзьмі, якія перайшлі асэнсавана на беларускую мову ў дарослым узросце. Таму што, мне здаецца, я б так не змагла. Бо калі я прывыкла размаўляць з чалавекам на нейкай адной мове, то я не магу з ім размаўляць уже на іншай мове. Напрыклад, з мамай я не магу размаўляць па-руску, у мяне не паварочваецца язык. Хаця часам даводзіцца, калі там нейкія родзічы з Расіі, і як бы непрыгожа, калі мы размаўляем, яны не разумеюць. Але вось, ну, не паварочваецца ў мяне на маму сказаць інакш. А яны рэальна не разумеюць, ці яны проста, ну... Прытвараюцца. Такі типа... Не ведаю, не ўдакладняла, але тым не менш. Вось. Але я размаўляю з нараджэння па-беларуску, і гэта не быў мой выбар, першапачаткова, але, вядома, у мяне было некалькі пераломных момантаў, калі я магла прыняць цёмны бок, скажем так. Ну, давайте не будзем, все ж таки другая дзяржаўная мова. Пачаць размаўляць па-руску. Адзін момант я памятаю яшчэ ў пачатковай школе, калі да нас прыйшло тэлебачанне, там задаваць нейкія пытанні, і ў мяне пытаюцца, ты можаш казаць па-руску? Хаця яны прыйшлі беларускамоўную гімназію. Я... Як бы маленькая, я была вельмі сціплая, ціхая, хаця зараз, можа быць, так і не скажаш, але вось я такая, окей, добра, конечно, я буду размаўляць па-руску. Я адказала нейкае пытанне па-руску, і я не ведаю, як так атрымалася, але пасля нават да мяне на вуліцы падышлі і сказалі, што я вось бачыла вас, а вы там размаўлялі па-руску, зараз вы статам па-беларуску. І я такая, в сэнсе, адзін раз штосьці сказала на камеру, і ўжо да мяне падыходзяць і кажуць, што моц тэлебачання, вось ён. І доказ таго, што адзін раз зашкварышся, і все, і далей уже не адмыш. Мне было вельмі сорамна. Але вось гэты сорам, ён матываваў на тое, каб больш, ну, я не ведаю, как это сказаць, не здраджваць беларускай мове? Ну так. Таму што, ну, насамрэч, калі задумацца, то навошта я пачала размаўляць тады па-руску, незразумела. А яшчэ пераломныя моманты, так? Наступны момант, гэта быў, напэўна, універсітэт, якраз калі я патрапіла ў абсалютна рускамоўны асяродак. Таму што, вось, садок, школа былі беларускамоўныя, сябры збольшага беларускамоўныя, сям'я беларускамоўная, а вось тут я прыйшла на пару па вышэйшай матэматыцы, і, як бы мне кажуць, числитель знаменателя, я сяджу такая... Не, лічнік-назоўнік, ну, в сэнсе, я вас не разумею. І там я пачала размаўляць па-руску з аднагрупнікамі дзеля спрашчэння камунікацыі, таму што я ведала, што многія з іх не з Менску, а там сітуацыя з мовай, ну, калі не браць прям зусім вёскі, а такія вось проста невялікія гарады, там сітуацыя з мовай, мне здаецца, яшчэ горшая, чым у Менску, у плане урокаў беларускай мовы нават у школе. І я разумела, што я не хачу пастаянна перакладаць кожнае свае словы, таму я буду размаўляць па-руску. Але... То бок быў выбар паміж зусім не размаўляць з імі, не ведаю, перакладаць кожнае слова ці пераходзіць на рускую мову. Я пачала з імі размаўляць па-руску, так, але яны бачылі, што сацыяльныя сеткі там у мяне па-беларуску, Інстаграм па-беларуску і так далей. Ну і выніку так атрымалася, што я проста вырашыла з імі не размаўляць амаль што ўвогуле, каб не размаўляць па-руску. Так. То бок засталася такая але некалькі чалавек, якія больш стасаваліся са мной, з імі я ўжо перайшла на беларускую мову, яны са мной таксама ў універсітэце, там стараста са мной пачала размаўляць па-беларуску, і ўсе там здзіўляліся, тыпу, ты на цябе што пакусала, чаму ты па-беларуску размаўляеш? Ну, ось эта сітуацыя, што беларускамоўны чалавек атрымліваецца ў ізаляцыі, апынаецца, да, калі трапляе ў рускамоўнае асяроддзе. Рускамоўнае асяроддзе у нас паўсюль, у прынцыпе, да? Вось яшчэ такая сітуацыя, што па-руску нам размаўляць, ну, от я не ведаю, як табе асабіста, да, але тым людзям, якія перайшлі на беларускую мову пасля, ім прасцей нашмат размаўляць па-руску. Яны трапляюць у рускамоўнае асяроддзе, мозг іх сам пераключае на рускую
беларускую мову, ну это потому что як звычайна. Каб па-беларуску размаўляць, трэба высілкі нейкія рабіць, трэба думаць ужо, што ты кажаш. Вось, таму, вось конечно... такога ў мяне няма, тому што я з дзяцінства актыўная білінгвістка, і для мяне абсалютна нармальна, нават калі... Актыўная білінгвістка. Вот что-то прагучала непрыстойнае зараз. Ну вось думаеце, што гэта значыць. Таму для мяне абсалютна няма ніякай праблемы, калі я размаўляю паралельна, нават адначасова з чалавекам і па-руску, і з другім па-беларуску. Гэта для мяне нармальна, і калі я на полтора месяца прыязджала ў Піцер да родзічаў, мне казалі там, што ў мяне няма акцэнту рускага, беларускага. Ну, карацей, што я размаўляю і па-руску, і па-беларуску добра. І пражыўшы там полтора месяцы, размаўляючы па-руску, я вярнулася ў Беларусь і адразу ж пачала размаўляць па-беларуску без праблемаў. Як ты лічыш, Бася, у нас ідзе зараз мягкая беларусізацыя ў краіне? Ну, я не ведаю, якім эпітэтам можна яе ахарактарызаваць, але мне здаецца, што зараз стала больш беларускай мовы. Таму што калі яшчэ ў маім дзяцінстве ты едзеш у транспарце, калі ты раптам чуеш беларускую мову, гэта дакладна твой знаёмы нейкі. Але калі я зараз іду па вуліцы і я чую беларускую мову, гэта дакладна не мой знаёмы. Ну вось 90%, што гэта проста нейкі левы чалавек. І я не ведаю, ці ён размаўляе па-беларуску пастаянна, ці толькі зараз, але я дастаткова часта чую насамрэч беларускую мову. Але калі ты на вуліцы чуеш беларускую мову, ты ўсё роўна здзіўляешся крыху? Так, вядома. І я здзіўляюся. Не магу, да, я таксама не магу. Я здзіўляюся, радуюся, хачу неяк паказаць, што я таксама, але ну не будзеш жа тэлефанаваць там спецыяльна маме і размаўляць па-беларуску, ну таму. Ну можна ж падысці. Дарэчы, у мяне з'явілася так адна добрая сяброўка ў універсітэце якраз. Яна размаўляла па-руску, але вось у раёне 25 сакавіка 2017 года пасля разгону у яе хлопца пасадзілі, і яна, як у знак пратэста, падтрымкі, я не ведаю, але яна пачала размаўляць па-беларуску. А я хацела з ёй пазнаёміцца з першага курса, таму што я таксама былі фарбаваныя валасы, там татуіроўкі і так далей. І вось гэта стала нагодай, мы стасуемся з ёй да гэтага часу, хаця яна ўжо не размаўляе па-беларуску, але тым не менш гэта стала такім штуршком для знаёмства. Цікава. Бась, ты вядзеш такі праект беларускамоўны. Так. Тут запрашаюцца людзі, якія размаўляюць па-беларуску. Гэта заўжды нейкі падобны на адзін аднаго людзі, ці можа быць это розныя людзі? Насамрэч мы стараемся ў гэтым праекце зрабіць так, каб гэта былі і ў нечым падобныя, і ў нечым розныя людзі. То бок гэта могуць быць абедзве паэткі, але яны будуць рознаўзроставыя, скажем так. Таму што мы стараемся паказаць насамрэч тое, наколькі кожны чалавек можа па-свойму ўспрымаць мову. На гэтым праекце мы не спрабуем даказаць нейкі пункт гледжання, што вось толькі так трэба ці толькі так. Наадварот, мы хочам дыскутаваць на гэтыя тэмы, хочам паказваць тое, наколькі па-рознаму і нармальна размаўляць па-беларуску. Ёсць наогул поспех у праекта? Ну, увогуле, я б хацела сказаць, што так, ёсць, вядома. Але, напэўна, не мне ацэньваць, але наш праект у лічбах як-небудзь. То бок, як прасцей ацэніць поспех у лічбах? Колькі, я не ведаю, разоў вы сустрэце, колькі гадоў ён працягваецца, колькі людзей прыйшло? Нам далі прэмію ў канцы минулага года, гэта Rada Awards. Рада. Так, там наш праект сапраўды атрымаў прэмію, і вось па гэтым крытэрыі я лічу, што можна ацэньваць праект як паспяховы. А па крытэрыі людзей, ну, напэўна, таксама. Калі кожны раз прыходзяць людзі, прыходзяць розныя людзі. Мне што падабаецца тое, што у нас звычайна 50% недзе гэта тыя, хто пастаянна ходзіць, і 50% кожны раз новых. Гэта таксама я лічу поспех, таму што ёсць тыя людзі, якіх мы зацікавілі ўжо, і ёсць тыя людзі, якіх мы зацікаўліваем кожны раз. Прыкладна так же на сайце Еўрарадыё. 50% пастаянных, 50 ну, гэта ж добра. Ну, а колькі людзей прайшло праз праект, і колькі ён увогуле працуе часу? У нас ужо было 16 сустрэчаў. 16 сустрэчаў? А беларускамоўныя людзі ўсё не заканчиваюцца? Трывожны званочак для Масквы? Ну, у нас есть мэта працягнуць гэты праект да перапісу насельніцтва, які адбудзецца восенню. Бок у нас яшчэ шмат сустрэчаў наперадзе. А чаму менавіта перапіс вы выбіраеце так як таму што ў тым ліку на гэтым праекце мы хочам паказаць людзям, вось там пытанне такое дзіўнае крыху ў перапісе, ваша родная мова і ў дужках мова засвоеная ў дзяцінстве.
Зразумела, што такіх, як я, мала, а такіх, як вы, шмат. І таму мы і хочам паказаць людзям, што тое, што вы не засвоілі мову ў дзяцінстве, гэта не замінае вам лічыць яе роднай і пазначаць яе роднай у перапісе. Вось гэта адна з мэтаў праекту. А ведаеш, людзей, якія засвоілі мову пазней, чым дзяцінства, у іх беларуская мова, яна даволі розная. Вось, напрыклад, мне калісьці распавядалі пра тое, што ёсць беларуская мова гарадскіх інтэлігентаў. І я прыкладна... Это такая сумесь беларускай і рускай мовы, такі акцэнт. Я нават не магу его узнавіць, да? Вось. А у іншых людзей, якія вось з дзяцінства размаўляюць, у іх больш чыстая беларуская мова. А у тых, хто з вёскі там, напрыклад, прыязджае, ці ў гурта «Разбітае сэрца пацана», у іх наадварот такая, бачыце, мова беларуская багатая, ёсць розныя варыянты. Вось, мне здаецца, што гэта правільна, калі ў мове ёсць літаратурная мова, на якой пішуць кнігі, там, не ведаю, вершы, і ёсць мова гутарковая, якая павінна змяняцца, падстройвацца пад час, гэта нармальна, калі з'яўляюцца такі словы, як падабайка, і так далей. Таму... Мне здаецца, гэта зручна. Нават. Хочаш размаўляць так, хочаш так. Якраз нам не хапае слэнга беларускамоўнага, і было б круто, калі б ён з'яўляўся больш, тому што мы выкарыстоўваем ўсё адно альбо нейкія расейскія словы, альбо ангельскія. Так паўсюль. Увесь свет, у той жа Расіі, напрыклад, руская мова, яна таксама ўпітвае ў сябе. Але ж яны лічаць, што іх мова багатая, такая, І вы лічыце, як кажуць. Не, мы любім усе мовы, чаму не? Чым больш мову чалавек ведае, тым лепш. Што магло б змусіць цябе перайсці на рускую мову? Вось каго трэба сустрэць на вуліцы? Можа, які-небудзь раптам хлопец табе спадабаўся, і тут ён раз такі кажа, я не понимаю на северо-западном наречии. И ты такая... Здравствуйте, меня зовут Бася. Пакуль все ж таки, да? Я не ведаю, каб я назаўсёды перайшла на рускую мову. Так, прынамсі ў стасунках з нейкім канкрэтным чалавекам. У стасунках з нейкім канкрэтным чалавекам у мяне такое было, што чалавек... Я размаўляла там па-руску з чалавекам, але калі гэтыя стасункі працягваюцца, то рана ці позна ўсё адно я пераходжу на беларускую, і чалавек пераходзіць са мной на беларускую, альбо, прынамсі, ён ставіцца спакойней. Таму што у мяне такое было, што я толькі праз год ці праз паўтара даведалася, што, аказваецца, чалавек не разумеў палову слова, якія я казала. Але слухаў. Але слухаў, так. І там, калі я з мамай па тэлефоне размаўляла, чалавек нават не разумеў, што такое прывітанне і пакуль. А зараз ён спакойна са мной размаўляе па-беларуску. Ёсць тэорыя мовы як касмічнага віруса, які ў свой час падхапілі мовы маўлення да малпы. Яны падхапілі, і ў выніку праз змены ў рэчыўным, у гэтым моўным апараце яны зрабіліся, эвалюцыянавалі ў людзей. Так вот, беларуская мова — это, відаць, такі вірус, да? Чалавек запальваецца ім неяк, падхоплівае, і пачынае размаўляць далей па-беларуску. А што яшчэ змяняецца цікава чалавеку, калі ён пачынае размаўляць па-беларуску? Вось на святочнай сустрэчы беларускамоўных у нас, здаецца, Юрый Жыгамон сказаў, што ёсць нейкі ген беларушчыны, і што гэта нават там можа быць даказана навукоўцамі ці не даказана, але гэта сапраўды ёсць, так. І нічога ты з гэтым не зробіш. То мы, беларусы, рано ці позна, все пачнуць размаўляць. Мирные и очень особенные. Так, але ёсць такая праблема, як я думаю, што вось пара пачынае сустракацца, там нехта камусьці падабаецца, хлопец размаўляе па-беларуску, з-за гэтага дзяўчына пераходзіць на беларускую мову, але калі яны расстаюцца, зноў яна пераводзіць свае сеткі на рускую мову і зноў вяртаецца да таго. Як ты лічыш, гэта праблема? Так, такое можа быць, але... Ставіць чырвона-зелёны сцяг, выступаць БРСМ. Насамрэч, мова — гэта толькі сродак камунікацыі ў нейкім плане. Я размаўляю па-беларуску, таму што мне так зручна, і мне так комфортна, а па-руску мне незручна, некамфортна і не падабаецца размаўляць. Калі чалавеку некамфортна размаўляць па-беларуску, окей, я ж не буду прымушаць, але проста паважай маю мову і разумей мяне. Гэта адзінае, чаго я прашу. Я не прашу пераходзіць са мной заўсёды на беларускую, не? Я думаю, што на гэтым паважаць, а не прымушаць мы і скончым нашу сённяшнюю размову. Бася Пачынская была ў нашай студыі, у нашым падкасце. Гэта быў святочны падкаст. Святочны падкаст.
Вас яшчэ чакае афіша падзеяў на бліжэйшы тыдзень, з якой вас пазнаёміць Мар'я Вайтовіч. 25 сакавіка ў культурным цэнтры «Корпус» у Менску пройдзе спектакль па кнізе Андруся Горвата «Радзіва прудок». Работа над спектаклем была распачата на майстар-класе ў рамках Міжнароднай тэатральнай акадэміі ў Мюнхене, арганізаванай Саюзам моладзі ў Германії «Джаност». Квіткі 15 рублёў. Іх можна набыць на бескасіры.бай. 26 сакавіка у 18:30 у Грай-кафе ў Менску будуць названыя пераможцы прэміі «Дэбют». Шчасліўшчыкі ў кожнай з намінацыю атрымаюць ад фонду вяртання 4000 рублёў. У сёлетняе журы прэміі ўвайшлі Павел Бераговіч, Леонид Голубович, Адам Глобус, Вера Жыбуль-Бурлак, Ганна Кісліцына, Андрей Хаданович, Ганна Янкута. Музычны госць «Барокка». Уваход вольны. У той жа вечар 26 сакавіка ў Менску будуць танчыць. Вечарына народных танцаў пройдзе ў клубе-рэстаране «Гудвін». Калі вы яшчэ думаеце, што народныя танцы – гэта сумнае мінулае, то вам дакладна трэба наведаць гэтую вечарыну. Полька, вальс і кракавяк пад жывую музыку ў гарадской прасторы. Пачатак у 19:30. Уваход вольны. 28 сакавіка ў Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь пачне працаваць часовая экспазіцыя 1919 «Беларуская рэспубліка», прысвечаная 100годдзю абвяшчэння БССР і 95годдзю беларусізацыі. Стварэнне і ўмацаванне Беларускай савецкай сацыялістычнай рэспублікі сталі ключавымі этапамі гісторыі, пасля якіх нават суседзі не змаглі абмінуць пытанне волевыяўлення беларусаў як палітычнай нацыі. Дзякуючы гэтаму зараз мы жывём у незалежнай краіне. 31 сакавіка у кафе «Грай» пройдзе арт-лекцыя Георгія Безюка «Маленькія відэа пра вялікія канцэрты». Георгій Безюк – дырэктар «Крокфільмс». На рахунку «Крокфільмс» відэа для Noise MC, Ленінград, Нізкіс, Дай дарогу, Лявона Вольскага і гэтак далей. Арт-лекцыя – гэта адукацыйны праект, які ўвабраў у сябе прыкладныя веды ў сферы культуры. Ну что, Бася, выбрала, на якое мерапрыемства ты на тыдні пойдзеш? Я пойду на концерт ЛСП. Хлопцы, вы уже бачили колькі часу. Пошлите, хутчэй, вечер волі. Пашка, апранай, пошли, погнали. У меня праца, хлопцы, я не могу. Ну вот, все сышлі. Да пабачэння, наши шановныя слухачы.